Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календары 15 лістапада і далей у праграме мы раскажам пра ёлачны шар рэкардсмен кнігі рэкордаў Гіннеса, які зараз можна ўбачыць у Мінску. Пабываем у сталіцы Йемена, вядомай сваімі унікальнымі вокнамі, пасочым за найбольш адметнымі тэлепраектамі «Беларусь-3» і нарэшце павіншуем з юбілеем народнага артыста Беларусі, саліста і кіраўніка ансамбля «Сябры» Анатолія Ярмоленко. Сёння адкрыццё 30-го міжнароднага фестываля сучаснай харэаграфіі ў Віцебску. На ім выступяць артысты з Аўстраліі, Аўстрыі, Беларусі, Бельгіі, Великабрытаніі, Германіі і іншых краін. Асноўнай падзеяй стане беларускі конкурс сучаснай харэаграфіі. Для ўдзелу ў конкурсе былі запрошаны харэаграфічныя калектывы, балетныя трупы і артысты танцавальных праектаў, творчасць якіх суадносіцца з паняццем сучасная харэаграфія. Таксама арганізатары падрыхтавалі спецыяльны сюрпрыз для верных прыхільнікаў – канцэрт з удзелам лаўрэатаў фестываля розных гадоў. Фестываль будзе доўжыцца да 19 лістапада, і наша здымачная група будзе штодня сачыць за падзеямі гэтага форуму. З дапамогай нашых сюжэтаў вы заўсёды будзеце ў курсе ўсіх важных падзей форуму. Што цікавага адбываецца ўжо гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся зараз. Музыка – лепшы дыпламат. Сёлета Рэспубліка Беларусь і Турэцкая Рэспубліка адзначылі 25-годдзе дыпламатычных адносін. І ў гонар гэтай падзеі нашу краіну наведаў з канцэртам сусветна вядомы струнны квартэт «Барусан». 4 музыкі іграюць разам 12 год. За гэты час бліскуча выступілі на канцэртных пляцоўках Еўропы, ім апладырваў Карнегі-хол ды берлінскі канцэрт-хаус. І нарэшце ў рамках культурнай місіі амбасады Турэцкай Рэспублікі ў Беларусі «Барусан» почули у Минску. Возможно, белорусский слушатель будет впервые слышать выступление турецкого струнного квартета, поэтому мы одновременно переживаем чувства и радости, и волнения. Удзельнікі квартэта адзначаюць за беларусамі дасведчанасць у музычнай класіцы. Таму для выступлення ў Мінску абралі мэтраў гэтага жанру. Дарэчы, класічная музыка ў яе звыклым разуменні з'явілася ў Турцыі параўнальна нядаўна, і для меламанаў свету большасці сваёй застаецца непазнанай. Увогуле, турэцкая музычная культура багатая на традыцыі і жанры, і замежны слухач, якому пашчасціла пачуць яе ў выкананні квартэта, гэта ацаніў. Аднак для першага знаёмства з беларускай публікай «Барусан» абраў менш экзатычныя творы. На канцэрце гурта, што адбыўся ў сталічным палацы прафсаюзаў, прагучалі сачыненні Марыса Равеля ды Астара П'яццолы. На сцэне сталічнага маладзёжнага тэатра заўтра ўвечары «Дваяжэнец». Галоўны герой спектакля, 50-гадовы прадпрымальнік, задумаў страхавы поліс для жанчын, падманутых дваяжэнцамі. Ідэя падобнага праекта прыходзіць да яго невыпадкова, ён і сам дваяжэнец. Падман раскрываецца пасля таго, як герой трапляе ў аўтакатастрофу. У ложку хворага сутыкаюцца тварам да твару абедзве яго жонкі. Цяпер кожнай з фігур любоўнага трохкутніка прыйдзецца адказаць на шэраг нязручных пытанняў. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Геннадзь Мушка. Заўтра ўвечары ў Мінску пройдзе канцэрт Аляксандра Саладухі. Яго песні ведаюць і стары, і малы ў нашай краіне. Такія хіты, як «Чужая мілая», «Каліна», «Няроўны шлюб» па праве лічацца класікай беларускай эстрады. Усе ведаюць, як артыст нямее перад магіяй лікаў. Так што канцэртная праграма «Мы будзем разам» прысвечана 30-годдзю сцэнічнай дзейнасці, а таксама дню нараджэння сыноў-блізнят, якія разам з бацькам нястомна працуюць над удасканаленнем песеннага рэпертуару. Ён не прызнае карціны пяцихвілінкі, таму што жывапіс – гэта найцяжэйшая праца. Ён увесь час сумняваецца і ўвесь час шукае, таму што не бывае мастацтва без пошукаў і сумневаў. Барыс Семілетаў пра свой шлях Ван Гога, Перельмана і, вядома, пра сапраўдную творчасць у праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» на канале «Беларусь-3» в 12 гадзін 50 хвілін. Если я работаю с утра до вечера. Бывает такая усталость. Так я сидя научился пить как Штирлиц, 15 минут. На диване сидя вот так вот сажусь, ноги на стул и 15 минут. Все, как огурец потом.
У самым цэнтры Мінска адкрыўся першы музей фабрыка ёлачных цацак. Такога вы яшчэ не бачылі. Майстры будуць распісваць, рэзаць, ляпіць на вашых вачах. Кожны наведвальнік інтэрактыўнага музея пройдзе шлях даўжынёй у 500 метраў, пазнаёміцца з тысячамі артэфактаў, многія з экспанатаў інтэрактыўныя. Гэта значыць удзельнічаць, гуляць, чапаць, фатаграфаваць можна і трэба. Навагоднія упрыгажэнні з Афрыкі, калекцыя дзядоў Марозаў розных нацыянальнасцей, крафтавыя цацкі з дрэва і шкла, шар-рэкардсмен кнігі рэкордаў Гіннеса, поўны збор старой добрай савецкай класікі, механічны калядны гарадок для дзяцей і многае іншае чакае вас на выставе да 15 студзеня. А зараз інфармацыя з замежжа. Сталіца Йемена, горад Сана, вядомая сваёй унікальнай архітэктурай, асабліва паўкруглымі вокнамі з рознакаляровым шклом. Але зараз гэты элемент фасадаў лічаць усё больш старамодным. Йеменские витражные вокны называют камарыя. Их рознакаляровое шкло пропускае ў дамы святло і пры гэтым абараняе жыллё ад чужых вачэй. З арабскага камарыя перакладаецца як месяц. Такую назву вокны атрымалі дзякуючы сваёй паўкруглай форме. Робяць іх з будаўнічага гіпсу. Гэтыя вокны з'яўляюцца нацыянальнай славутасцю. Пры гэтым намеснік начальніка Нацыянальнага савета па турызме Йемена кажа, што цяпер шмат хто лічыць камарыю старамоднай. Мы заўважылі, што ёсць сем'і, якія цалкам адмовіліся ад камары. Гэта паўплывала на архітэктуру горада, якую лічаць сродкам прыцягнення турыстаў. Йеменская архітэктура вельмі асаблівая. Шматлікія турысты засмучаны, што архітэктура змянілася. Пры гэтым і майстры, і чыноўнікі кажуць, што студэнты, архітэктары і шматлікія эксперты па-ранейшаму прыязджаюць у Йемен, каб вывучаць і даследаваць унікальную архітэктуру краіны. А гэта дае надзею на тое, што шматвяковая традыцыя вітражных вокнаў працягне жыць. Жывая музыка, жывы гук, жывыя зносіны з гледачамі і жывы рэпертуар, які пастаянна абнаўляецца. Усё гэта чакае вас на канцэрце Руслана Аляхно, які адбудзецца заўтра ўвечары ў Гомелі. У новай сольнай праграме будуць сабраныя самыя разнапланавыя кампазіцыі, такія як «Дзве сястры», «Незвычайная», «Жанчына, любімая моя», новая музычная праца, а таксама кампазіцыі на італьянскай і іспанскай мовах. «Зялёныя ігуаны і капскія вараны», «Йеменскія хамелеоны» і «Жаба баджыта», «Барадатая агама» і «Краснавухая чарапаха» і многія іншыя віды рэптылій, амфібій і нават млекакормячых чакаюць наведвальнікаў у Мінску на выставе «Жывыя драконы». Яна будзе цікавая як дарослым, так і дзецям, дазволіць ужывую пазнаёміцца з прадстаўнікамі экзатычнай фауны з усіх кантынентаў, акрамя Антарктыды, якія насялялі нашу планету ўжо дзясяткі мільёнаў гадоў таму, задоўга да чалавека. Госці змогуць таксама паглядзець і дакументальныя фільмы пра рэптылій. Выстава працуе да 25 лютага. Заўтра разам з вядучай праекта «Тэатр у дэталях» Натальяй Бібікавай накіруемся ў Купалаўскі на дзейства, якое з'яўляецца ўладальнікам шматлікіх тэатральных прэмій і ўзнагарод. Размова пойдзе пра драму «Немой» паводле аповесці Алеся Адамовіча. Даведаемся пра гісторыю стварэння гэтага тэатральнага твора, пра тое, якія якасці дазваляюць спектаклю вось ужо столькі гадоў знаходзіцца ў залатым фондзе тэатра. Глядзіце перадачу «Тэатр у дэталях» 16 лістапада у 19:30 на Беларусь-3. Александр Гарцуев выдатна разумеў, што ў тэатры напалохаць гледача больш складана, чым у кіно. А казаць пра вайну, не агаляючы нервы, бессэнсоўна. І ўсё ж такі ўдалося знайсці мастацкія сродкі, якія пераводзяць тэатральную умоўнасць у цвёрды, бескампрамісны рэалізм. Эксцэнтрычная французская камедыя «Дом уверх дном» ад славутага французскага камедыёграфа Марка Камалетці будзе прадэманстравана заўтра на сцэне сталічнага сучаснага мастацкага тэатра. Непрадказальная гісторыя разгортваецца ў доме забяспечанай і дружнай сям'і. Раптоўныя змены ў планах герояў ствараюць поўную блытаніну падзей, змешваючы ролі ўсіх персанажаў і прымушаючы іх выкручвацца ў самых кур'ёзных сітуацыях. Вечар ператвараецца ў кругаварот палюбоўнікаў і палюбоўніц. Дарэчы, гледачы разам з акцёрамі змогуць паўдзельнічаць у інтэрактыўнай караоке-гульні. Лістапад – месяц сучаснага мастацтва на Беларусь-3. У эфіры тэлеканала вашай увазе лепшыя спектаклі, канцэрты, фільмы і праекты пра нашых з вамі сучаснікаў, пра геніяльных творцаў і іх творы.
І вось да міжнароднага фестываля сучаснай харэаграфіі ў Віцебску у рамках праекта «Іншыя танцы» заўтра канал «Беларусь-3» прапануе вашай увазе спектакль «Залаты пеўнік» у выкананні рускага камернага балета «Москва» і групы сучаснай харэаграфіі. Адна з самых мудрых казак Пушкіна тут увасобілася ў музыцы, якая стала па агульным прызнанні геніяльным дасягненнем рускага кампазітара Рымскага-Корсакава. Глядзіце спектакль «Залаты пеўнік» у 23:40 на «Беларусь-3». Сёння дзень нараджэння народнага артыста Беларусі, саліста і кіраўніка ансамбля «Сябры» Анатолія Ярмоленкі. Мы вырашылі павіншаваць яго 70-гадовым юбілеем і ўзгадаць разам з артыстам найбольш яскравыя моманты яго творчага жыцця. Анатолий Иванович, от телеканала «Беларусь-3» мы поздравляем вас с юбилеем. Большая честь выпала мне вот от всего телеканала. Скажите, а на какой возраст вы себя ощущаете? А сколько мне, я не помню. Я вообще не понимаю, о чем речь. 50 лет творческой деятельности. Поэтому я ощущаю себя примерно так. Часто от известных артистов приходится слышать, что в детстве их ставили на табуреточку, они читали стихи, пели песни, и вот тогда они уже поняли, что будут артистом. Однозначно. Вы тоже? Да, конечно, да. То есть в каком возрасте? Это где-то 3, 5, 7 лет обязательно было на стульчик, на табуреточку, стихи, песни. Рисует узоры мороз на оконном стекле, но нашим мальчишкам сидеть не по нраву в тепле. Что-то вот такое. А какой был ваш первый гонорар? Я работал без гонорара долгое время. Потом отправлял их в фонд мира. Правда? Да нет, просто я не помню. Первый гонорар, может быть, жвачка, которую мне дали за песню. Какая-то грамота. Обычно на первую зарплату человек покупает что-нибудь памятное. Ну, например, часы. Первую зарплату я привез маме, отдал 300 рублей, как сейчас помню. Она спросила: Толя, ты честно их заработал? По поводу честно. Знаю, что вы не признаете пение под фонограмму, но помню одну телевизионную запись, где я точно знал, что это фонограмма, но мурашки все равно бежали по телу. Чем это объяснить? Под фонограмму поют многие исполнители и большие артисты, и наши, и зарубежные. А другое дело, как они это делают. Я не говорю, что это нужно делать, но когда есть необходимость, тогда нужно сделать так, чтобы вот мурашки пошли все равно по телу, когда ты поешь. Чтобы ты влез в эту фонограмму, и она в тебя, и ты сумел донести вот эту органику, вот это сплетение эмоций. Это даже сложнее, чем ты поешь живьем. А какое у вас увлечение помимо пения? Марки, например, собираете? Готовите что-то вкусное? Да, кофе хорошо растворимый. Всегда ложу вместо ложки 2. И все говорят: что такое вкусное? Я говорю: не жалейте заварки. А народный артист не устает от народной любви? Знаете, самое главное только не париться на этот счет и не уставать от того, что тебя узнают. Я всегда стараюсь одеть шапочку, чтобы идти спокойно, чувствовать себя равными с теми, кто вокруг. А случается, что вас путают с другими артистами? Да, Ярмольник. Я говорю: да, вот как хорошо. И Леонид зовут меня тоже. «Сябры» достаточно популярный, любимый коллектив. Чем объяснить отсутствие клонов? Наверное, трудно подражать моему тембру, потому что в основном пою песни я сам. Я так понимаю, что основные юбилейные концерты уже прошли. Это были предюбилейные концерты. Я готовлю программу. Сейчас я хочу сделать с президентским оркестром. У меня есть интересный репертуар с коллективом тоже. Ведь у нас получается юбилей коллектива 45 лет, 50 лет моей творческой деятельности и личный юбилей. Не помню сколько. Мы от юбилея к юбилею теперь живем. Спасибо за эту встречу и еще раз вас с юбилеем. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».